Прывітанне! Веды першы вораг рабства, вы ж памятаеце. Таму сёння мы працягнем чэрпаць падрыўныя веды з рэвалюцыйных кніжак. Калі вы рыхтуеце сябе да палітычных дзеянняў, калі вы прагнеце радыкальных пераменаў ці, як мінімум, хочаце ведаць праўду аб свеце, у якім жывеце, гэтая падборка літаратуры для вас. Першую частку агляда «Што чытаць рэвалюцыянеру» вы знойдзеце ў апісанні відэа. А зараз пройдемся па кнігах, якія, на мой погляд, трэба прачытаць усім анархістам ці тым, хто хоча болей даведацца аб нашых ідэях. Курдистан. Реальная демократия в условиях войны и блокады. Многие, мусіць, чулі, што ў сірыйскім Курдыстане альбо Ражаве ажыццяўляецца найбуйнейшы за апошнія 60 год праект рэвалюцыйнага самакіравання. Каля 2 мільёнаў людзей на тэрыторыях падкантрольных арганізацыям блізкім да працоўнай партыі Курдыстана змаглі пабудаваць лад, які называецца дэмакратычным канфедэралізмам. Гэтае грамадства вельмі блізкае да анархісцкага. З 2012 года рэальная ўлада ў краіне належыць органам народнага самакіравання праз камбінацыю прамой і прадстаўнічай дэмакратыі. Вялікая частка эканомікі дзейнічае праз кааператывы, якія існуюць не для атрымання прыбытку, а для задавальнення патрэбаў людзей. І таксама знаходзяцца пад кантролем органаў самакіравання. Велізарныя крокі былі зробленыя для пераадолення патрыархату і этнічнай варажнечы. І ўсё гэта ва ўмовах няспыннай вайны з ідзілам і Турцыяй. Кніга напісаная курдскім актывістам-эмігрантам і 2 даследчыцамі з Германіі. Пабываўшы ў Курдыстане, яны ўзялі больш за 120 інтэрв'ю ў мясцовых жыхароў і пабачылі мясцовае жыццё такім, якое яно ёсць. Захоплівае дух ад маштабнасці і радыкальнасці пераўтварэнняў, якія здолелі ажыццявіць у сябе курды. І асабіста мне вельмі хацелася б, каб іхняя рэвалюцыя і надалей квітнела і развівалася. Кнігу можна набыць у інтэрнэт-краме беларускіх анархістаў «Сабатаж Дыстра». Спасылка ў апісанні. Мінусам выдання магу назваць даволі цяжкавесную мову і часам не вельмі ўдалы пераклад. Аднак знаёмства з самым паспяховым рэвалюцыйным праектам сучаснасці стоіць таго, каб пацярпець гэтыя незручнасці. Практически сразу после революции в Рожаве остро встал вопрос поддержания или восстановления социальных служб. До освобождения муниципальная администрация представляла собой централизованный чиновничий аппарат, контролируемый государством. Когда государство было успешно изгнано из Рожавы, советы не уничтожили администрации и не уволили их персонал. Они сохранили муниципальных чиновников, ограничив их полномочия, в результате чего службы продолжили свою деятельность без перебоев. Очень важно было, чтобы вывоз мусора, подача питьевой воды, стоки, а также контроль дорожного движения продолжали нормально работать до тех пор, пока можно будет проанализировать, как лучше приспособить их к удовлетворению общественных потребностей. Тем не менее, некоторые нововведения были произведены сразу же. Советы немедленно поставили администрации под прямой контроль. С этого момента все они оказались подотчетными Народному совету. Со временем персонал частично поменяли. От должности освободили тех, кто был очень близок к режиму, участвовал в репрессиях или был замечен в национализме. Среди отстраненных был и мэр. Эмма Гольдман. Проживая свою жизнь. Эмма Гольдман, бадай самая вядомая амерыканская анархістка. Яна аказала велізарны ўплыў на анархісцкую думку і працягвае аказваць его па сённяшні дзень. Рэгаліі самай небяспечнай жанчыны Амерыкі, якія называлі сучаснікі, можна пералічваць вельмі доўга. Актывістка, публіцыстка, пісьменніца, аратарка, журналістка, прапагандыстка, рэвалюцыянерка. Жыццё Эммы вартае таго, каб па ім знялі дэтэктыўны серыял. Нарадзілася ў Коўна, тады расійская імперыя. У 16 год эмігравала ў ЗША. Прымкнула да анархістаў, вела агітацыю сярод працоўных, дапамагала Александру Беркману рабіць замах на фабрыканта Фрыка. Некалькі разоў сядзела ў турме, арганізавала незлічоную колькасць страйкаў і мітынгаў. Была высланая амерыканскім урадам у Расію, дзе паспела цалкам расчаравацца ў бальшавіцкай уладзе. Пасля была дэпартаваная з добрага дзесятку еўрапейскіх краін, а ў 1930-х яшчэ і паспела прыняць удзел у гішпанскай рэвалюцыі. Ms. Goldman, should the government here object to your speeches of anarchism, would you change them or leave the country? I will leave the country rather than deny my ideas. I prefer to stick to my guns. Проживая свою жизнь, аўтабіяграфія Эммы была выдадзеная ў 1931 годзе і чытаецца на адным дыханні, як дэтэктыўны роман.
Усім раю, не пашкадуеце. Усяго ў кнізе 3 тамы, але у меня тут толькі 3. Книга таксама доступная у Саботаж Дистро. Среди предъявленных мне обвинений было и посещение Баварии с тайными целями осенью 1893 года, но я категорически это отвергла. Как раз в это время я была занята другим делом. Каким именно? Потребовали ответа полицейские. Я наслаждалась отдыхом в тюрьме Блэквилл-Айленд в Нью-Йорке. А что тут такого? Я находилась там не за кражу серебряных ложек или дюжины шелковых платков, а за идеи, за те самые, за которые они хотят выгнать меня из страны и сейчас. «Знаем мы эти идеи!» – заревели они. «Заговоры, бомбы, убийства государственных деятелей!» Неужели они до сих пор боятся такой ерунды после развязанного ими всемирного кровопролития? Популярный фильм «Облачный атлас» – фантастичный боевик, снятый за миллионы долларов. Не знаю, найдется ли горстка истинных шотландцев здесь. Вон вот эти английские собаки втоптали в грязь права, что дал мне Господь. А эти престарелые мои. Эти сволочи измывались над нами, словно мы животные. И нам очень нужно, чтобы вы нас сейчас выручили. Легко, папаша! Здесь своих не сдают. Не лезь не в свое дело, фанат недобитый. Иди дальше, жри свое дешевое Дык вось, спяшаюся вас заверыць. Фільм гэта проста бледны цень у параўнанні з кнігай, выдадзенай у 2004 годзе. Аўтар Дэвід Мітчелл сапраўдны майстра, які змог пераплесці цэлых 5 гісторый з розных часоў, з мінуўшчыны, нашага часу і будучыні, у якіх крысталізуюцца паняткі добра і зла, свабоды і рабства, справядлівасці і несправядлівасці, а таксама выразна прасочваецца рэвалюцыйная мараль. Кніга даволі тоўстая, і не ўсе яйныя часткі могуць падацца вам аднолькава цікавымі. Аднак так вам скажу. Даўненька у меня не бывала такога, каб я кнігу насіў з сабой і адкрываў яе у кожную вольную хвілінку, у кожным месцы, дзе гэта толькі магчыма. А з облачным атласам было менавіта так. Когда отклонения Юны 939 стали для вас очевидными? Увы, трудно отвечать на вопросы типа «когда», если живешь в мире без календарей или настоящих окон на 12-м подземном этаже. Может быть, на 6-м месяце первого своего года я осознала, что у Юны 939 необычная речь. Необычная? Во-первых, она начала говорить больше во время затишей у нашей кассы, когда мы чистили гигиенеры клиентов, даже когда принимала мыло в дортуаре. Во-вторых, речь Юны с течением времени становилась все более сложной. Ориентация учит нас лексиконы, которые необходимы для работы, но мыло стирает излишние слова, которые мы усваиваем позже. Так что для нашего слуха высказывания Юны были наполнены шумами, лишенными значения. В-третьих, ей доставлял удовольствие юмор. Она напевала псалом папы в абсурдных вариациях. В дортуаре, когда пособники отсутствовали, она изображала такие повадки чистокровных, как зевота, чихание или отрыжка. Ей доставляло удовольствие меня смешить. Юмор – это анархическое кощунство, и тираны не зря его страшатся. А когда Юна 939 на деле отступилась от какого-нибудь катехизиса публично? Во время 9-го месяца Юна нарушила 5-й катехизис. Он запрещает прислуге обращаться к посетителю, если тот не побуждает к такому поступку. Владимир Ленин. Дзяржава і рэвалюцыя. Усе мы, вядома, добра ведаем, хто такія бальшавікі і выдатна знаёмыя з негатыўнымі наступствамі іхняй дзейнасці. Аднак варта прызнаць, што як рэвалюцыянеры яны былі вельмі паспяховымі ў пэўны перыяд, бо мелі выразную тэорыю, прадуманую тактыку і не жалелі жыццяў ні сваіх, ні чужых на яе пераўтварэнне ў жыццё. У палітычных апанентаў і ворагаў таксама варта вучыцца, таму вельмі раю вам кнігу Леніна «Дзяржава і рэвалюцыя», напісаную ў 1917 годзе. У апісанні вы знойдзеце выданне на беларускай мове 1932 года. Ленін змог вельмі ўдала выразіць класавую сутнасць дзяржавы, паказаць, што яна, перш за ўсё, сродак гвалтоўнага падаўлення мас. Інструмент, праз які адзін клас навязвае сваю волю другому. Апарат, галоўная мэта якога – обеспечить бесперабойную эксплуатацию большасці меншасцю і захаваць у некранутасці сістэму панавання і прыгнёту. І рэвалюцыя, адзначае Энгельс, па сутнасці сваёй даволі аўтарытарная рэч, бо яна ёсць нішто іншае, як гвалтоўнае адхіленне эліт ад улады.
Дарэчы, хаця амаль усе высновы і думкі гэтай кнігі выражаныя праз палеміку Леніна з сацыял-дэмакратамі і анархістамі, многія высновы з яе вельмі якраз такі анархічныя. Гісторык Юрый Глушакоў нават выказвае меркаванне, што так атрымалася, таму што кніга пісалася ў 1917 годзе пасля лютаўскай рэвалюцыі і ліпеньскага паўстання, калі лозунгі аб перадачы ўлады саветам, заводаў працоўным, а зямлі сялянам былі вельмі папулярнымі ў народзе. І таму, агарнуўшы бальшавіцкую ідэалогію ў анархісцкую агортку, Ленін хацеў такім чынам заваяваць сімпатыі большасці насельніцтва, чые настроі на той момант былі вельмі анархічнымі. Толькі ў камуністычным грамадстве, калі супраціўленне капіталістаў ужо канчаткова зламанае, калі капіталісты зніклі, калі няма класаў, гэта значыць, няма розніцы між сябрамі грамадства па іх адносінах да грамадскіх сродкаў вытворчасці. Толькі тады знікае дзяржава і можна гаварыць аб свабодзе. Толькі тады, магчыма, і будзе ажыццёўлена дэмакратыя сапраўды поўная, сапраўды без усялякіх выняткаў. І толькі тады дзяржава пачне адміраць з прычыны той простай акалічнасці, што вызваленая ад капіталістычнага рабства, ад нязлічаных жудасцяў, дзікасцяў, недарэчнасцяў, гнюснасцяў капіталістычнай эксплуатацыі, людзі паступова прывыкнуць да выканання элементарных, вякамі вядомых, тысячагоддзямі паўтараемых ва ўсіх пропісах правілаў сужыцця, да выканання іх без гвалту, без падчынення, без асобнага апарату для прымусу, які завецца дзяржавою. Ну а калі пасля прачытання Леніна у вас з'явіліся нейкія ілюзіі наконт бальшавізма, то вельмі рэкамендую шліфануцца вось гэтай кнігай. Всеволод Волин. Неизвестная революция 1917-1921. Гісторыю пішуць пераможцы. І так як у грамадзянскай вайне перамаглі бальшавікі, то і гісторыю яе напісалі таксама яны. Гісторыю, дзе кронштадтскае паўстанне матросаў эсэрам і анархістам названае мяцяжом. Гісторыю, где 30-тысячная рэвалюцыйная паўстанская армія Украіны пад кіраўніцтвам Махно названая бандытамі. Гісторыю, дзе ні слова не сказана пра шматлікія паўстанні пад лозунгам «За саветы без камуністаў», у якіх прымала ўдзел сотні тысяч сялян. Перад вами адкрыецца праўда. У расійскай імперыі цягам 20-21 гадоў ледзь не адбылася трэцяя рэвалюцыя, на гэты раз ужо супраць бальшавікоў. Рэвалюцыя, якая мусіла ўстанавіць уладу народнага самакіравання замест улады чэкістаў і бальшавіцкай партыі. Рэвалюцыя, якая мусіла аддаць зямлю сялянам, а не калгасам, а заводы працоўным, а не чырвонай бюракратыі. Аднак гэты мільённы рух быў падаўлены бальшавікамі з небывалай жорсткасцю. І ў выніку мы атрымалі тое, што атрымалі. Чырвоную дэспатыю замест царызма, а словы камунізм і савецкая ўлада былі дыскрэдытаваныя аж на па сённяшні дзень. Аўтар кнігі Всеволод Михайлович Эйхенбаум, адзін з бліжайшых паплечнікаў Нестара Махно і адзін з арганізатараў Украінскай канфедэрацыі анархістаў НАБАТ. Ягоная біяграфія даволі тыповая для анархістаў таго часу. Арышт, уцёкі з турмы, эміграцыя, высылка. Волін скончыў сваё жыццё ў 1945 годзе ў Францыі, цудам перажыўшы акупацыю фашыстамі. Будучы жыдом, ён быў вымушаны хавацца ад акупацыйных уладаў, у выніку чаго абвастрыліся ягоныя даўнія сухоты. Пахаваны Всеволод Волин на могілках Пер-Лашэз у Парыжы, у некалькіх метрах ад Нестара Махно. Вось як апісвае Волин бой пад Уманню, адну з найвялікшых перамог махноўцаў. Между 3 и 4 часами утра завязалось сражение. Оно шло беспрерывно, развиваясь и усиливаясь. К 8 часам утра оно достигло высочайшего напряжения. Пулеметная стрельба превратилась в сплошной рев бури. Сам Махно со своей сотней исчез еще с ночи, пойдя в обход противнику, и в течение всего сражения о нем не было никаких известий. К 9 часам утра махновцы начали отступать. Бой шел уже на окраине села, где никинцы с разных мест подтянули остальные свои силы и окатывали махновцев беспрерывными огневыми волнами. В центре села раздалась тревожная команда, чтобы все, в том числе и женщины, взяли винтовки и были готовы к бою на улице. Все приготовились к последним минутам борьбы и жизни. Исход боя решил внезапно появившийся Махно. Молча, без призывов, устремился он со своей сотней полным карьером на неприятеля и врезался в его ряды. Словно рукой сняло усталость и упадок духа у отступавших. «Батька впереди! Батька рубится!» Пронеслось по всей массе, и все с удесятеренной энергией вновь рванулись вперед, за любимым вождем, который, казалось, обрек себя на смерть. Как ни стоек был первый офицерский симферопольский полк, но он был сбит и начал поспешно отступать.
За этим полком бросились другие полки, и, наконец, все деникинские части обратились в бегство к реке Синюхе, стремясь переправиться через нее и закрепиться на другом берегу. Махно великолепно учел момент и спешил максимально использовать его. В самый важный момент, когда деникинцы добрались до реки, их настигла махновская кавалерия. Несколько сот их погибло в реке. Большая же часть успела переправиться, но была перехвачена Махно. Стоявший по ту сторону реки штаб деникинцев и запасный полк тоже были, к их неожиданности, захвачены. Из всех частей, упорно преследовавших махновцев в течение последних 1,5 месяцев, удалось спастись немногим. Первый офицерский Симферопольский полк и другие полки были вырублены полностью. Калі вы ведаеце кнігі, карысныя для вызвалення, і хочаце, каб аб іх даведалася болей людзей, абавязкова пішыце ў каментарах. Стаўце падабайкі, дзяліцеся гэтым відосам з сябрамі, падпісвайцеся на канал Радикс і чытайце асэнсаваную літаратуру. З вами быў Мікола Дзядок. Усім добра і крытычнага мыслення.